памятаю. А насупраць быў кіёск, дзе прадавалі касеты розныя і всякую вот Кассеты, можна, да, памятаецца, кассеты, шпыньк. кассеты. Аўдыо ці відэа, можа? І аўдыо Такія працавалі, былі. і аўдыо прадавалі, і відэакасеты прадавалі. Ну, у меня толькі дзе-то ў сярэдзіне нулявых з'явіўся відэапрайгравач, але вот з Мгм. дзяцінства дома быў вот аўдыапрайгравальнік на касетах. І я нават памятаю вот такой таксама вот вельмі утульны, цёплы ўспамін з нулявых. З 2000 год, можа быць. Я ў дзіцячым садку, і маці прыходзіць мяне забіраць. Это зіма, нейкі такі ужас, не люблю зиму. Вось, і маці прыходзіць мяне забіраць з садка і даёт, такой, маленькі пакуначак. Это тебе. А што это? Ну, прыйдзём домой, паглядзіш. Вось, і мы потым прыйшлі дадому. Цікава, што ж там такое, нейкі пакуначак невялікі, такі запакованы, такі тлушченькі. Вось. І я распаковаў, там 2 касеты з дзіцячымі песенькамі былі, там з мультфільмаў, там вот з гэтага ўсяго. Спявай што-небудзь. А я зараз не... я згадаю. Антошка, пойдем копать картошку. Антошку, пойдем копать картошку.